Як вайна прыйшла ў беларускія дамы, што стаіць за атакай на аўтобус з беларускімі дзецьмі на Браншчыне? Хто найбольш выйграў ад падпісання пагаднення паміж Іранам і ЗША? І ці змогуць улады Беларусі спрычыніцца да праграмаў аднаўлення Ірану? І чаму беларусы страцілі доступ да сучасных заходніх лекаў? Добрый дзень, тут Ганна Соваць, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем падзеі тыдня з палітолягам, гісторыкам Розай Турарбекавай, палітычным аналітыкам з Украіны Ігорам Тышкевічам і прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету доктарам Станіславам Салаўём. Зараз з намі на сувязі гісторык і палітолог Роза Турарбекава. Добрый дзень. Добрый день, Ганна. Давайте пачнем з інцыдэнту 17 чэрвеня з атакаваным аўтобусам з дзіцячай футбольнай камандай з Гомеля, якая ехала ў Геленджык. Загінула жонка трэнера спартовай школы, 8 пацярпелых, у тым ліку 6 дзяцей. Улады Беларусі і Расіі назвалі дрон украінскім, СБУ Украіны заявіла пра перахоп расійскага дакументу, які зняпраўджвае датычнасць Украіны. Вы ў сваім фейсбуку на самым пачатку задаліся пытаннем, а ці быў дрон? Чаму вы так напісалі? Но с моей точки зрения это очевидно, потому что даже мне, не военному специалисту, было видно, что это не совсем отвечает тем поражениям, которые могли бы возникнуть в случае, если, например, бы дрон врезался в автобус. И масштаб поражений, и, я бы сказала так, характер поражений указывал совсем на другое. Ну и позже уже специалисты военные говорили как раз о том, что действительно это не очень похоже на то, что именно дрон атаковал этот автобус. Но очевидно, что автобус подвергся какому-то нападению. Вот, поэтому я и поставила этот вопрос, и думаю, что до сих пор ответа на этот вопрос нет вразумительного. Ну и, конечно, большая проблема с объективностью следственных действий со стороны России, потому что они являются заинтересованной стороной. Вот. И я думаю, что в общем и целом я склоняюсь к тому, что это скорее была провокация, и эта провокация была выгодна именно российской стороне. Ну, давайте поговорим про реакции на этот инцидент, на хуткие и запозненные реакции. Давайте поглядим видео. Нарэшце ў беларусаў з'явіўся кансэнсус. І Святлана Ціханаўская, і Александр Лукашенко заклікалі беларусаў не ездзіць у Расію. На гэта звярнуў увагу палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч. Надо посидеть дома это время. Пасля атакі на аўтобус з дзецьмі ў Бранскай вобласці Лукашенко маўчаў больш за сотні. Вядома, што ў сераду ў яго звычайна праца з дакументамі. А калі загаварыў, то заявіў, што гэта быў дрон украінскага паходжання, але адразу дадаў. Мы, как люди военные, должны понимать все аспекты. Мы не торопимся делать какие-то выводы. Да ягонай заявы дзяржаўныя меды ў асноўным паўтаралі расійскую версію пра украінскія дроны. Аднак без звычайнай агрэсіўнай рыторыкі. Прапаганда нібы чакала сігналу зверху, як трактаваць гэтую гісторыю. Для беларускай аўдыторыі все ж таки быў важны акцэнт, асабліва на такіх каналах, як ОНТ, на сямейныя праблемы, трагедыю, то, што адбываецца з дзецьмі. Тым часам СБУ заявіла, што перахапіла расійскі дакумент, паводле якога ў момант атакі каля месца здарэння не было украінскіх дронаў. Ёсць яшчэ адна дэталь. Лукашенко публічна не выказаў спачуванню сям'і загінулай жанчыны, якая суправаджала дзяцей у паездцы, хоць яшчэ нядаўна знаходзіў словы падтрымкі прэзідэнту Зімбабве пасля гібелі дзяцей у аўтакатастрофе. Ну, напад на аўтобус адбыўся вельмі хутка пасля таго, як Александр Лукашенко ў інтэрв'ю «Ль Арабія» заявіў, што вайна можа быць скончана ў гэтым годзе, папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Зеленскага. А ці можа быць нейкім чынам звязаны інцыдэнт з аўтобусам з гэтай заявай? Вы гаворыце, што тое, што адбылося, выгадна Расіі, але калі ў гэтым кантэксце паглядзець? Я думаю, что, в принципе, даже те заявления, которые делала украинская сторона, в том числе и президент Зеленский, о том, что будут попытки втянуть Беларусь в войну, даже эти заявления указывают на то, что такие сценарии предполагались. Страшно то, что это случилось, еще страшнее за будущее, потому что я, например, не уверена в том, что это последний такого рода инцидент, который в качестве цели ставит именно белорусских граждан, а еще не приведи Господи объекты на территории Беларуси. Вот. И Лукашенко, он в силу своих обязательств перед Путиным и перед Россией,
он не может впрямую ставить под сомнение те уже предварительные, да, заявления, которые делал, например, Следственный комитет Российской Федерации. Он не может просто-напросто об этом говорить вслух. Вот, и у меня вот как бы вопрос к тому, насколько игра становится это опасной. Вот этот вот первый звонок, который мы с вами видим, я имею в виду нападение на автобус с белорусскими детьми, и не только белорусскими детьми, с белорусами, вот, что такое, возможно, является первым звонком, и это означает, что может быть продолжение. Очень сильно надеюсь, что продолжения не будет. Надеюсь, что соответствующие институты и органы в Беларуси сделают соответствующие выводы и заявления. Вот, в принципе, я думаю, что достаточно и того, что диктатор скажет никуда никому не выезжать, но не факт. Вот, поэтому, с моей точки зрения, конечно, это очень тревожный сигнал, что может быть еще и продолжение. Это первое. Второе, конечно, было поставлено множество вопросов относительно ответственности. Ответственности белорусских родителей, тех организаций, которые организовывают подобного рода поездки, и, конечно, Министерства образования и в целом государственной политики. Безответственность – это очень сильно мне напоминает то, что происходило в период ковида, тогда, когда была неясная государственная политика в отношении, например, учеников и студентов, и преподавателей. И многие мероприятия проводились просто по плану, потому что не было инструкции относительно того, чтобы их прекратить или перенести на какое-то другое время. Мне вот это очень сильно напоминает как раз именно ту ситуацию, с которой, например, я сталкивалась как родитель, что учреждения образования, они, например, не стояли на стороне учеников и их здоровья. Вот, и приоритетом у них были совсем не люди, а приоритетом было как раз выполнение плана мероприятий, которые они утвердили, например, в Министерстве образования. Вот, собственно говоря, пока так. Мы вернемся да размовы неўзабаве. Зараз увага. У чэрвені мы пачалі новы фармат піка свабоды. Ад панядзелка да чацвярга ўвечары глядзіце на нашым YouTube-канале выпускі навінаў. У нас толькі правераная інфармацыя, вартай даверу каментары. А мы вяртаемся да размовы з гісторыкам, палітолагам Розай Турарбекавай. Вот мы ўжо пачалі казаць пра праблемы, якія падсвяціў гэты інцыдэнт з аўтобусам. Вот это рэгулярныя паездкі беларусаў у Расію, акупаваны Крым аўтобусамі і блізкасці да ваенных дзеянняў. Зараз журналісты высветлілі, што фактычна гэтыя паездкі не касуюцца, і вот тое, пра што казалі ўлады, што там больш важна паглядзець, хто суправаджае аўтобус, адказнасць на перавозчыкаў, але пакуль не прагучала зусім, што туды не трэба ездзіць ні ў якім разе, бо гэта небяспека, бо ў Расіі зараз выбухі кожны дзень. Як вам падаецца, ці стала для беларусаў больш відавочная гэтая пагроза з боку Расіі, што гэта зусім побач? Вот ці адчуваюць яны тое, што ўжо адчуваюць расейцы, што вайна прыходзіць фактычна ў кожную сям'ю? Я надеюсь, но есть еще одна проблема. Если до 2020 года, или вернее то, что происходило, например, весной 2020 года, еще все там телеграм-каналы, независимые медиа работали в таком штатном режиме, все было разрешено, то на сегодняшний день есть эта проблема, связанная с определенной изоляцией. Другое дело, что, возможно, там, я не знаю, какие-то внутренние могут быть инструкции, ограничения. И слова Лукашенко относительно того, что дома надо посидеть, в конечном итоге выльются в определенные инструкции для государственного аппарата, в том числе Министерства образования, спорта, там, Министерства, там, другие, которые причастны к организации подобного рода поездок. Но, к сожалению, все это свидетельствует о том, что в Республике Беларусь на самом деле все управляется сверху вниз, а не наоборот. И в случае, когда существуют подобного рода угрозы, они не оцениваются адекватно. Вот. И приоритетом является не жизнь человека, а приоритетом является указание сверху. И вот сейчас это было очень ярко продемонстрировано, но на самом деле это было известно. И еще раз напомню, что в 2020 году как раз именно с этого начинались и рост недовольства политикой государства. Поэтому я надеюсь, что
вот этот вот инцидент, он станет ярким примером того, что нельзя ездить на территорию Российской Федерации никуда. В целом это свидетельствует о том, что до сих пор в качестве приоритета в государственной политике не является жизнь людей, их безопасность, а главным является в первую очередь идеология и указание сверху, в частности от первого лица, в частности от диктатора Лукашенко. І Вот я пока. прапаную пагаварыць цяпер пра інтэрв'ю Александра Лукашэнкі дзяржаўнаму тэлеканалу Саўдаўскай Арабіі Аль-Арабія, у якім ён даволі стрымана папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Украіны, пра што мы ўжо трошкі пагаварылі. Як вы мяркуеце, чаму ён гэта зрабіў? С моей точки зрения, как раз-таки этот случай, я имею в виду интервью, да, и вот это вот его поведение буквально свидетельствует о том, что для Лукашенко стало очевидным увеличение боеспособности вооруженных сил Украины и их возможности достать, там, я не знаю, самые крайние точки, самые уязвимые места в России. И что может помешать тогда вооруженным силам Украины то же самое делать в отношении Беларуси? Тем более, что Беларусь достаточно серьезно вовлечена в войну, не впрямую, понятное дело, не вооруженными силами Республики Беларусь, но на территории Беларуси производится продукция оборонная, потом производится топливо для российской армии, оказываются всяческие, там, я не знаю, услуги. И в этом, уже не говоря о размещении орешника, уже не говоря о том, что было до сих пор, я имею в виду, использование территории Беларуси для вторжения. И, конечно, наличие ретрансляторов, которые перенаправляют российские дроны вглубь Украины, особенно угрожая транзиту из Европы в Украину, в том числе и вооружений. И поэтому в этой связи я думаю, что Лукашенко, понимая определенные как бы превосходства в смысле дронов, да, со стороны Украины, уважая силу, потому что на самом деле для Лукашенко гораздо важнее ресурсы и сила, нежели чем все остальное. Вот о чем, собственно, свидетельствует это интервью, потому что он там ни разу не сказал, например, слово «международное право». Вот, собственно говоря, это и есть причина того, почему он стал извиняться, почему он так стал расставлять акценты. Это является таким результатом достаточно серьезных предупреждений с украинской стороны. И я думаю, что он попытался таким образом дать ответ на эти предупреждения, что он их услышал, что он постарается, я бы сказала так, принимать это во внимание, но и в том числе и извинился перед президентом Зеленским. Ну і там же ў інтэрв'ю ён катэгарычна адмаўляў магчымасць шырэйшага ўдзелу Беларусі ў вайне супраць Украіны. Ён прызнаваў, што Беларусь вельмі ўразлівая перад Украінай, заклікаў да кампрамісу нават Расію, чаго раней не было, расказваў, што запрошаны ў Злучаныя Штаты на саміт Рады міру, ну і казаў, што перамоўны працэс з Вашынгтонам працягваецца. Для каго ён гэта гаварыў, каму ён хацеў данесці гэты месседж, як вы мяркуеце? В первую очередь, конечно, украинскому руководству. Зеленский был его первым адресатом, потому что, как вы понимаете, он не имеет возможности с ним контактировать, хотя он, как вы знаете, тоже предлагал встретиться с Зеленским. Вот, это первое. Второе, конечно, я думаю, что это, помимо всего прочего, аудитория, которую он адресовал, это, конечно, Соединенные Штаты и Европа. Вот, и там достаточно интересные были его размышления относительно того, какую роль играет на сегодняшний день Европа, и что она не едина, и есть такие-то европейские страны, а есть другие-то европейские страны, и он их разделяет, и к ним разные месседжи отправляет. Вот. Ну и, конечно же, самое главное, это то, почему он дал именно этому каналу интервью, собственно говоря, странам Персидского залива, я имею в виду арабские страны Персидского залива, которые, я думаю, с определенного момента находятся в некотором недоумении, я имею в виду руководство этих стран, эмиров, которые находятся в достаточно хороших партнерских отношениях с Лукашенко, но видят, что Лукашенко достаточно серьезную помощь оказывает Ирану, и это, конечно, я думаю, вызывает некоторое недоумение с их стороны. Если не сказать больше, но очень сложно сказать, какие там по закрытым каналам проходят, как там проходит коммуникация. И в целом вот он, выбрав в качестве основного канала передач своего
посланий или месседжей своих. Аль-Арабия, как вы знаете, это канал Саудовской Аравии. Я думаю, что понятно, кто в данном случае является, кроме Зеленского, кроме Европы, кроме Соединенных Штатов, кто является адресатом. Кто здесь не является точно адресатом, это Россия и Израиль, например. Ну і на гэтым тыдні Злочынныя Штаты падпісалі часовую дамову аб спыненні баявых дзеянняў пасля 3 месяцаў вайны на Блізкім Усходзе. Пагадненне прадугледжвае адкрыццё Армузскай пратокі для міжнароднага суднаходства і паступовае зняццё амерыканскай марской блакады Ірану. Бакі таксама дамовіліся на працягу 60 дзён правесці перамовы аб канчатковым урэгуляванні, у тым ліку па іранскай ядзернай праграме і санкцыях. А якой цаной спыненая гэтая вайна, ці спыненая, і які тут беларускі кантэкст можа быць? Во-первых, она еще не остановлена. Я бы подождала бы еще какое-то время, потому что приходят очень нехорошие оттуда новости. И самое главное, что Иран привязывает выполнение условий по этому меморандуму о взаимопонимании к остановлении огня Израиля против Ливана. А этого не произошло. Израиль не остановил свой огонь в отношении Ливана. И, соответственно, к сожалению, вот прямо на этот момент появляется новость относительно того, что Корпус стражи Исламской революции не снимает блокаду пока еще с Ормузского пролива. В целом можно было бы предположить, что, скорее всего, реализация меморандума столкнется с такого рода сложностями. Это говорит об ограниченном воздействии Соединенных Штатов на правительство Израиля. По всей вероятности, есть какое-то недопонимание между ними, и это недопонимание пока на сегодняшний день не разрешено. Вот, и все зависит от того, насколько Трамп сумеет убедить Нетаньяху прекратить огонь в отношении Ливана. Это действительно, на самом деле, одна из самых серьезных проблем вот как раз именно в реализации этого меморандума. Что касается бенефициаров, да, этой войны, ну, тут сложно сказать, мне кажется, проиграли, собственно, все, но главное, что могу сказать, Соединенные Штаты выглядят в этой ситуации наиболее уязвимыми, потому что они не добились тех целей, которые ставили перед собой. Очень много было сказано, и до сих пор об этом говорится, неясно было, какие цели с самого начала они ставились. Многие говорят о том, что во многом Дональд Трамп поступил опрометчиво, в определенном смысле руководствуясь интересами либо сиюминутными, либо вообще под влиянием Израиля. Отсюда сегодня у них такое напряжение. Вот. И, в общем, собственно говоря, и все. Конечно, Иран, в первую очередь, я имею в виду и здания, и люди, и здания разрушены, много людей погибло, на самом деле еще предстоит оценить как бы ущерб этот и то, что вот предусмотрено создание фонда для реконструкции Ирана, свидетельствует о том, что очень серьезные были все-таки разрушения. Но в военной программе, ядерной программе не был нанесен существенный урон, либо они очень быстро это восстанавливают. Поэтому в этой связи я хочу сказать, на самом деле в проигрыше оказались Соединенные Штаты, и даже я более широко бы поставила вопрос, насколько европейские и западные в целом Запад находится на сегодняшний день в выигрыше. Скорее, их позиции там ослаблены, потому что, например, страны Персидского залива, я имею в виду арабские страны Персидского залива, убедились в том, что Соединенные Штаты и европейские их союзники не могут дать тех железобетонных гарантий безопасности, которые когда-то предполагались в соответствии там, с двусторонними, например, соглашениями. А соответственно, они будут сейчас искать какие-то иные способы или других гарантов безопасности, потому что они научены очень горьким опытом. Вот. Поэтому сама по себе эта война мало кому принесла прибыль. Вот, скорее всего, в проигрыше все в той или иной степени, но Соединенные Штаты выглядят ослабленными в этой связи. Ці зможа з Беларусі, зможа афіцыйны Мінск карыстацца вот этими программами реконструкции Ирану? Нет, не может, потому что, вот еще раз повторюсь, почему, например, Лукашенко обратился к Аль-Арабии. Ему надо восстанавливать отношения со странами залива. Я думаю, что у него по закрытым каналам, скорее всего, эти отношения ухудшаются, потому что на протяжении этой войны стало очевидно, что Беларусь является военным союзником Ирана, не прямым, но оказывает достаточно серьезную военно-техническую помощь. И
И в целом вся риторика Лукашенко была как раз-таки в защиту Исламской Республики Иран. И это было, я думаю, не очень приятно странам Персидского залива. Поэтому я бы не сказала, что он является, что он получил какой-то бенефит от этой войны. Навряд ли. Ну, может быть, что-то продав, я не знаю, какие-то там виды вооружений или какие-то услуги. Одна из самых главных все-таки проблем в результате этой войны у Лукашенко, возможно, испортились отношения со странами Персидского залива. А больших плюсов я не вижу. Ну, собственно говоря, на этом все. Дзякуй вялікі за вашу экспертызу. З намі была гісторык і палітолог Роза Турарбекова. Гэта пік свабоды, мы падсумоўваем падзеі тыдня, а я нагадаю яшчэ раз, што ад панядзелка да чацвярга ўвечары глядзіце на нашым YouTube-канале выпускі навінаў. У нас толькі правераная інфармацыя і вартай даверу каментары. Гэта пік свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы падсумоўваем найважнейшыя падзеі гэтага тыдня. Да нас далучаецца з Украіны палітычны аналітык Ігор Тышкевіч. Добры дзень. Дзень добрый. Вы напісалі гэтымі днямі ў Фейсбуку, што галоўная пагроза – гэта не наступ з тэрыторыі Беларусі, а магчымыя правакацыі, што інцыдэнт з аўтобусам з беларускімі дзецьмі на Бряншчыне і дронам можа быць не апошнім такім выпадкам. І што акцэнты ў каментарах афіцыйнага Менску паводле вас змяшчаюцца з тэмы дрома на дапамогу пацярпелым, на вяртанне дзяцей, на адказнасць перавознікаў за выбар маршрутаў. Патлумачце, калі ласка, больш дэтальна, чаму вы лічыце гэта правакацыяй дзеля ўцягвання Беларусі ў паўнамаштабную вайну? Першае, я не пісаў, што гэта правакацыя дзеля ўцягвання Беларусі ў паўнамаштабную вайну. Калі вы цытуеце мяне, калі ласка, цытуйце карэктна. Я пісаў, што проста правакацыя. Таму што мэтою правакацыі можа быць некалькі. А другое, я дапускаю, што атака дрона на аўтобус можа быць такой правакацыяй. Таму што раней за некалькі месяцаў да таго, калі якраз такі гаварылі пра магчымасць наступу ўкраінскай СМІ, менавіта на гэту акалічнасць я указваў. І прычына альбо мэту правакацый, таму што, на жаль, іх верагоднасць досыць вялікая, можа быць некалькі. Адна з іх, так, гэта ўцягванне вайну, але я не думаю, што на сёння асноўная. Другая, гэта стварыць сітуацыю, пры якой любы дадатковы дрейф афіцыйнага Менску з абдымкаў Масквы, ці то па ініцыятыве Менску, ці то па ініцыятыве іншай дзяржавы будзе ўкрай, скажем так, цяжкім альбо немагчымым. Гэта з аднаго боку зрабіць Лукашэнку таксічным, з другого боку стварыць сітуацыю, пры якой просто без папярэдніх умоваў, дакладней без новых папярэдніх умоў пачынаць размовы з суседзямі, будзе немэтазгодна альбо немагчыма як для афіцыйнага Менску, так і для суседзяў. І з гэтага гледзяшча, на жаль, падобныя інцыдэнты, іх можна ўспрымаць як правакацыю. У дадзеным выпадку ёсць некалькі фактаў, якія сведчаць на то, што гэта можа быць правакацыяй. Але і сам факт правакацыі, як па чужым сцягам, так і правакацыі проста на тэрыторыі трэцяй дзяржавы, дзе ёсць верагоднасць, што будуць пацярпелыя сярод грамадзянаў Беларусі альбо грамадзянаў суседніх дзяржаў, на жаль, верагоднасць такая досыць вялікая. Напад на аўтобус адбыўся пасля таго, як Александр Лукашенко заявіў у інтэрв'ю Аль-Арабіі, што вайна можа быць скончана ў гэтым годзе і стрымана папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Зеленскага. Мы сабралі разам гэтую заяву Лукашэнкі і тое, што ён гаварыў пра Зеленскага, пра Украіну раней. Давайте поглядим. Ну и там, может быть, что-то случилось. Где-то курнул, где-то кольнул и прочее. Произошло, и он начинает делать это заявление. Если Владимир Александрович обиделся, я извиняюсь перед ним за эти слова. Як менялась риторика Александра Лукашенки про войну в Украине? Эта война продлится, Володя, максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. И как только чуть-чуть запахло, Володя Зеленский сразу трухнул. Россия в этой войне не проиграет. Президент Зеленский просто гнида. Через несколько, месяц, полтора-два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Мы не хотим воевать. Беларусь очень уязвима в военном отношении, если Украина начнет атаковать Беларусь так же, как она атакует Россию. Апошнія месяцы Украіна актыўна б'е па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах і вайскова-прамысловых аб'ектах. Мы это прекрасно понимаем, что наши основные объекты жизнеобеспечения, производственные и логистические, окажутся под ударом. Цяпер Лукашенка заклікае да кампрамісу і Расею, чаго раней не было. Гаспадар Ігор, вот толькі што была ў нашым эфіры палітолог Роза Турарбекова, яна кажа пра тое, што Лукашенко выбачаўся, таму што ён адчуў сілу Украіны на гэтым этапе вайны, а ён паважае сільных. Так? Якое ваше тлумачэнне? Чаму стрымана Лукашенко выбачаўся? Гэта не першы раз, калі мяняецца рыторыка. Я хочу нагадаць сярэдзіну канец 22 года, калі Зеленскі стаў для Лукашенко уже і Владимиром Александровичем, прэзідэнтам і так далей. Фактычна пасля кожнага з аднаго боку поспеху Украіны так рыторыка мяняецца, другое я б взяў крышку шырэй, таму што Лукашенко мяняе рыторыку на больш такую лагодную, на больш міралюбівую, датычна тых дзяржаваў, з якімі з розных прычынаў трэба адбудаваць ці дыялог, ці проста хаця б кансультацыі. Украіна гэта важны накірунак, з якім давядзецца размаўляць. І, адпаведна, так рыторыка Лукашэнкі змяняецца. А ці ёсць прыкметы, што яго выбачэнні ва ўкраіне пачулі і прынялі хаця б часткова? Я прашу прабачэння, але вот з рыторыкі, што вот выбачэнні прынялі, зрасталі душою, ну давайте будзем дарослымі людзямі. Рыторыка гэта сігнал. Прынялі ці не прынялі, гэта вынік альбо публічных, альбо непублічных кансультацый і размоў. Таму трэба адрозніваць, скажем так, яшчэ раз, проста сігналы ад таго, што адбываецца. Калі мы гаворым пра кантакты, ну, кантакты між украінскім і беларускім бокам ёсць. Кантактныя лініі хуткай сувязі ёсць. Нават у час той же самай трагедыі сведчаннямі таму стаў хуткі званок Лубенца ў Менск. Каб не было, умоўна кажучы, канала, па якім можна хутка звярнуцца, хутка атрымаць адказ, гэта было б тэхнічна немагчыма. Таму каналы ёсць. Размова, верагодна за ўсё, ёсць. От, ці, як вы кажаце, прынялі ці не прынялі там выбачэнні, тут пытанне не ў выбачэннях, тут пытанне ў тым, як выбудоўваць, па-першае, рэжым суіснавання цяпер і што рабіць на будучае. І вот ці пачулі два бакі аднаго, ці перайшлі размову ў некую практычную плоскасць, вось гэта, я думаю, што мы даведаемся праз парачку месяцаў. Важная рэч, вот на фоне штодзённых ахвяраў цывільнага насельніцтва ва ўкраіне з пачатку паўнамаштабнай вайны інцыдэнт з беларускімі дзецьмі выглядае як трагедыя, маленькая трагедыя, бо украінская трагедыя нашмат большая. Які гэта сігнал, паводле вас, для беларусаў, у тым ліку для тых, хто дагэтуль не баіцца і ездзіць адпачываць у Расію фактычна праз прыфрантавыя тэрыторыі? Ну, гэта вельмі просты сігнал, што паездка ў Расію гэта рулетка са смерцю і ўсё. І тут гэта не азначае, што адмыслова там цэляць па цывільных. Тут ёсць некалькі складнікаў. Давайте паглядзім кадры учорашняй атакі на Маскву. Ну, па-першае, так званая тая крышка рэзервуара, якая взлетелась, калі паглядзець з розных ракурсаў, бачна, што гэта уласна ракета расійскага, скажем так, ракетнага комплексу, якая не туды пацэліла. Калі мы гаворым пра ёсць кадры, калі збівае дрон над гандлёвым цэнтрам, дрон падае на гандлёвы цэнтр, выбухае. Ну, гандлёвым цэнтрам маглі быць цывільныя людзі. Калі людзі едуць па трасе, якая ідзе недалёка ад украінскай мяжы, ідзе ў бок лініі фронту, надаруце, калі ласка, ёсць украінскі мідлстрайк, вот ты абганяеш, умоўна кажучы, вайсковую машыну, і прыляцеў дрон. Калі ў вайсковай машыне боекамплект, ён здэтанаваў, значыцца, залежна ад таго, што было ў машыне, але ў радыусе метра 50 верагоднасць загінуць проста каласальная. Тое ж самае з бензавозам. Таму, ну, калі людзі вырашаюць рызыкаваць сваім жыццём, ну, гэта іх права. Калі яны думаюць рызыкаваць жыццём сваіх дзяцей, ну, гэта пад пытаннем. Калі гэта арганізатары туру, якія збіраюцца рызыкаваць жыццём іншых, ну, гэта ўжо пытанне да арганізатараў.
В гэтым тыдні Злучаныя Штаты і Іран падпісалі часовую дамову аб спыненні баявых дзеянняў пасля 3 месяцаў вайны на Блізкім Усходзе. На што цяпер важна звярнуць увагу Беларусі і Украіны? І ці змогуць улады Беларусі неяк спрычыніцца да праграмаў рэканструкцыі аднаўлення Ірану у складзе Рады міра, ініцыяванай Трампам? Па-першае, давайте так, што папярэдняя дамова, яна ўжо парушана. Вось. Па-другое, сама гэта дамова, гэта найбольшы правал амерыканскай палітыкі, найбольшы правал рэпутацыйнай Злучаных Штатаў Амерыкі, як і сама вайна, за апошні год 50. От большего факапа, паспрачацца хіба можа толькі ганебная эвакуацыя з Афганістана, дакладней уцёкі. Калі казаць пра вынікі, так было агалошана, што будзе збірацца фонд на аднаўленне Ірана ў памеры $300 мільярдаў. Хутчэй за ўсё, Трамп паспрабуе, каб гэтыя грошы сабралі іншыя дзяржавы. Але пры гэтым кіраваць гэтымі грошамі сам. І тут цалкам можа быць, што ўзнікне тая ж самая структура, як Рада міру, чальцом якой ёсць Беларусь. Так, гэта магчымасць, прынамсі, взяць пэўную колькасць падрадаў на гэта аднаўленне. Іншая справа, калі казаць пра магчымасць афіцыйнага Менску, гэта наколькі беларуская дыпламатыя будзе пэўнай меру, скажем так, хуткай на рэакцыю, таму што разблакаванне вакол Ірана разблакоўвае паралельна некалькі вялікіх геаэканамічных праектаў. Это кітайскі, індыйскі, нават каўказскі і турэцкія. І тэарэтычна у той ці іншай меры Беларусь можа быць, калі не паўнавартасным удзельнікам, хаця б пэўным падрядчыкам у гэтых праектах, пэўным зацікаўленым бокам. Так, гэта магчымасць таксама спрацаваць на перспектыву, але гэта залежыць ад якасці дыпламатаў на гэтым накірунку. Прычым тут гаворка ідзе і пра амерыканскі, і пра іранскі, і турэцкі, і пра кітайскі, і пра індыйскі. І тое, што Беларусь фактычна была на баку Ірана, не ў сэнсе ваеннай дапамогі, але ў сэнсе і маральнай падтрымкі, але і нейкай дапамогі, гэта ніякім чынам не перашкодзіць удзелу ў такіх праектах. Давайте так. Апроч Штату і Ізраіля, хто быў на баку Злучаных Штатаў Амерыкі? Я разумею, што Радыё Свабода гэта структура, якая фінансуецца США, але пытанне такое, якая краіна прадэманстравала, што яна гатовая касьме легчы за інтарэсы США. Краіны НАТО? Па-мойму, там была зусім іншая рыторыка, дзе гэту вайну называлі вар'яцтвам. Краіны Перскай затокі, яны проста, калі гаварыць груба, надгрыбалі за тое, што на іх тэрыторыі знаходзяцца амерыканскія вайсковыя базы. Калі пачытаць рыторыку Ріада альбо іншай сталіцы рэгіёна, яна, мякка кажучы, была далёка не камплементарнай да Злучаных Штатаў Амерыкі, далёка не камплементарнай да разумовых здольнасцяў Трампа. Самая лагодная была рэакцыя Кітая, які ад гэтага проста атрымліваў выхаду палітычную. Таму ў дадзеным выпадку я не думаю, што гэта нейкім чынам, скажем так, стане нейкай перашкодай. І мяне для вас важнае пытанне, звязанае з цяперашняй хадой вайны. Вельмі масавыя паспяховыя атакі Украіны на расійскі НПЗ. Масква ў агні, Пецярбург некалькі тыдняў таму быў у агні. Кожны дзень расійскія жыхары адчуваюць наступствы вайны, якую пачаў Крэмль. Ці можна гаварыць, што адбыўся прынцыповы паварот, і цяпер Украіна ідзе ў наступ, а не абараняецца? Я б сказаў так, што змяняюцца суадносіны сілаў і змяняецца, дакладней, змяніўся, працягвае змяняцца характар вайны. Гаварыць, што адназначна пералом і Расія пачынае прайграваць, я пакуль што не браўся. Расія згубіла стратэгічную ініцыятыву. Яна губляе аператыўную ініцыятыву на аператыўным узроўні. На тактычным пакуль што, як бы там ні было, на фронце спрабуюць наступаць. Эфект ад таго, што робіць Украіна, ён мае характар, скажем так, адцягнутага ў часе, другі, гэта назапашваецца эфект ад кожнага асобна ўзятага ўдара. І пік можа прыйсціся на канец ліпеня, на жнівень месяц. Тады можна будзе гаварыць пра нейкі
рэальны, скажем так, ацэньваць рэальны ўплыў ужо таго, што зроблена папярэдне. Калі мы гаворым пра з іншага боку атакі Расіі, яны таксама маюць сваю логіку. Тут трэба глядзець не на Кіеў, тут трэба глядзець на транспартныя вузлы порты Вялікай Адэсы. Там таксама логіка удараў, прычым калі казаць пра Адэсу, гэта штодзённых удараў, на тое, каб Украіна таксама мела праблемы, у тым ліку і з лагістыкай, з эканомікай, таксама бліжэй да канца жніўня. І адзін і другі бок яны спрабуюць атрымаць пэўную перавагу перад магчымай разблакіроўкай перамоўнага трэка, які якраз такі ў гэты час можа тэарэтычна адбыцца. Гаспадар Ігар, дзякуй вялікі за вашу экспертызу, што вы заўсёды прыходзіце ў эфір Радыё Свабода. Дзякуй вялікі. Дзякуй за запрашэнне. Гэта быў палітычны аглядальнік з Украіны Ігар Тышкевіч. З вамі Ганна Совуць, гэта пік свабоды, мы падсумоўваем падзеі тыдня. У гэтыя выходную Беларусі адзначаюць дзень медычнага работніка. Дзяржаўныя СМІ, прадстаўнікі ўлады апісваюць беларускую сістэму аховы здароўя як стабільную і ўстойлівую. Група актывістаў незалежнага прафсаюзу медыкаў пры спрыянні фонду медычнай салідарнасці, медыапраекту «Белыя халаты», ініцыятывы «Белпол» падрыхтавалі незалежны аналіз сістэмы аховы здароўя Беларусі. Гэтае даследаванне заняло некалькі гадоў. Я папрасіла аднаго з яго аўтараў, прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету доктара Станіслава Салаўя, акрэсліць асноўныя праблемы беларускай медыцыны і карані гэтых праблемаў. Грошы нават на гэта не корань. Корань першы – гэта парушаная зваротная сувязь. То есть у нас тое, што адбываецца на местах аховы здароўя, проста не ведае, бо яны самі даводзяць план, які патрабуюць вырабляць. Можна вспомніць прыклад арышты медычных сестёр і лекараў за слівы вакцын ад грыпа і ковіда. Бо быў даведзены план, папробуй яго і калі ты яго не зробіш, ты проста за гэта атрымаеш, згубіш значную частку сваіх і так невялікіх заробкаў. То есть парушана сувязь, не ведаюцца, што адбываецца, і ісходзяць нізавыя фальсіфікацыі. То есть гэта уже цалкам немагчыма нешта планаваць, нешта кантраляваць і разумець. У нас праблемы в кардыялогіі, неўралогіі ці у другой дысцыпліне. І другое, гэта функцыя Мінздравя, якая з пэўным часам ператварылася у першую чаргу у стварэнні прыгожай карцінкі для дыктатара, так, чтобы ён мог хваліцца, якая у нас цудоўная, бясплатная медицина. Тут трэба разумець, што ў Мінздраве работаюць не глупыя людзі. Лекары, которые працуюць у Беларусі, яны не працуюць, каб камусьці нашкодзіць і іншыя, там здзекавацца з людзей. Яны працуюць так максімальна якасна ў тых умовах, якія не спрыяюць такой працы. То есть у Мінздрав связаны па рукам, галоўны лекар связаны па рукам, лекар связаны па рукам, і просто спрабуюць у гэтых цісках рабіць максімальна добра, што мы можам. То есть Беларусі медицина працуе, яна магла бы працаваць лепш, але яна працуе. І тое, што робяць нашы дактары, там местамі можна помнікі ставіць у тых умовах, рабіць тое, што яны робяць. Але калі бы гэту сістэму проста пачаць змяняць, мы маглі бы атрымаць лепшыя вынікі нават пры такіх же самых затратах, а можна нават і пры меншых. На медыцыну ў Беларусі накіроўваецца больш за 6% валавога ўнутранага прадукта. Гэта прыкладна $2200 на чалавека ў год, што значна менш за сярэдні паказнік Еўразвязу. Там каля 10% валового ўнутранага прадукту і $6700 адпаведна. Выдаткі на аднаго жыхара Беларусі ніжэйшыя, чым ва ўсіх суседніх краінах Еўразвязу і нават у Расіі. Як так сталася, што Беларусь адна з краінаў з найніжэйшымі выдаткамі на ахову здароўя? Тут трэба разумець, што Беларусь эканамічна гораздо слабее, чым у параўнанні з той же Польшай, Літвой ці Нямецчынай. Гэта першы корань. Другі корань, што тая сістэма, якая склалася, наследкі сістэмы Семашка і дырэктыўная статыстыка, калі да шпіталей даводзіцца план, які они абавязаны вырабіць, ці там да паліклінікі план па шчэпёнкам, які они абавязаны выканаць, то гэта увялічвае выдаткі грошаў на бессэнсоўныя шпіталізацыі, на шпіталізацыі там, дзе можна было бы лікаваць амбулаторна, на затрымкі пацыентам у шпіталях. Напрыклад, там после такой аперацыі ў Еўропе на першыя суткі пацыент пойдзе дадому, ці ўвогуле ў першы дзень пойдзе дадому. У нас там 2-3 дні пабудзе ў шпіталі, нават там і 5. Вось гэта правакуе дадатковыя страты сістэмы. І трэба разумець, калі у дзяржавы ў фокусе сілавы блок, каб утрымаць уладу, якія там карупцыйныя праекты і буйныя стройкі, чаму мы здзіўляемся, што на медыцыну
выдзяляецца значна менш грошай. Таму мы разумеем, што у нас і грошай у дзяржаве менш, чым напрыклад у Польшы, і гэтыя грошы проста бессэнсоўна трацім. То есть цяжка гэта асэнсаваць, але тая прычына, што ў нас там няма умоўна кажучы верталётаў санавіяцыі, каб пацыент хутка быў дастаўлены да шпіталю тэрміновай сітуацыі, гэта выцякае з таго, што ў нас хуткая дапамога прыязджае на любы чых, на тэмпературу 37,5 ці ўвогуле проста працуе ў сацыяльным таксі, калі цяжарную трэба даставіць у парадзільны дом, у якой няма нічога тэрміновага, просто планавая сітуацыя, можна схадзіць у душ, сабраць рэчы і спакойненька паехаць. Таксоўка была б трохі меней грошай на то падстрацілі бы. Неяк так. З беларускага рынку сышлі альбо істотна скарацілі прысутнасць некалькі вядучых замежных фармацэўтычных кампаній. У выніку доступ да сучасных прэпаратаў стаў менш стабільны праз і лагістычныя, і банкаўскія, і іншыя абмежаванні, а таксама змены ў працы пастаўшчыкоў. Чаму беларусы страцілі доступ да многіх сучасных заходніх лекаў? Па-першае, трэба разумець, што у нас у Мінаховы здароўя ёсць две супрацьлеглыя задачы. Задача першая – гэта забеспячэнне якаснымі лекамі беларусаў, а задача другая – спрыяць продажу беларускіх лекаў. І вось гэта найгоршае. То есть Мінаховы здароўя – гэта дыстрыб'ютар белфармацыі. Выглядае так. І таму, калі выпускаецца нейкі лек, які падобен да скажем, да тых, што патрэбна, проста можна не аднаўляць ліцэнзію да западных ці іншых лекаў. Але трэба разумець, што гэта не заўсёды працуе так. То есть клас можа быць лек адзін, але механізм дзействия амаль падобны, але яны будуць для асобных групаў пацыентаў. Таму такая замена на паперы – гэта зло. Па-другое, можна вспомніць разгромы прыватных фірм-пасрэднікаў, іх арышты, маскі-шоу, пасля якіх яны вырашылі не працягваць працу. Трэба разумець, мы вельмі малы рынок для фармакалагічных кампаній, і асобна трымаць здесь прадстаўніцтва трохі не мэтазгодна, а калі гэтыя пасрэднікі ці прадстаўніцтва яшчэ і арыштоўваюцца, кідаюцца ў турмы, удвойчы бессэнсоўна. І трэцяе, трэба разумець, што калі вы хаце прадаваць лекі ў Беларусі, вы павінны прайсці дзяржаўную рэгістрацыю, даказаць, што яны бяспечныя, правесці клінічныя іспытанні з удзелам пацыентаў. І ў гэтым сэнсу нуль, калі гэты лек мае ліцэнзію ў Еўропе, прадаецца, тоже Польша, Нямецчына і добра працуе, правадзіць даследаванні ў Беларусі гучыць неяк як проста здзек адкровенны. І чацвёртае – гэта карупцыя. Медыцына – гэта таксама вельмі добры бізнес. І можна, калі не блыту, БРЦ рабіў гэтае расследаванне, даказаўшы, што проціопухлінныя лекі закупляюцца ў Расіі з адкатамі і прадаюцца ў Беларусі даражэй, чым у іншых краінах. Проста таму, што няма рынку, ёсць кампанія-манапаліст, якая не абараняе пацыента, а якая выконвае функцыі навязвання продажы беларускіх лекаў. Я вельмі раю за развіццё беларускай фарміндустрыі і вельмі быў бы шчаслівы, калі б яна без дзяржаўнага такого монополізму добра бы працавала і прадавалася бы і ўжывалася бы і ў Беларусі, і ў Нямецчыне, ва Ўкраіне, в Казахстане, Індыі і так далее. Але у пацыента павінны быць выбар, і ў лекараў павінны таксама быць выбар. Калі вы звязваеце лекару па рукам і нагам, гэта тоже будзе сказацца на якасці. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету доктар Станіслаў Салавей цалкам пра аналіз, які падрыхтавалі эксперты пра стан беларускай медыцыны, можна прачытаць на нашым сайце, а таксама на ўсіх платформах Радыё Свабода. На гэтым я, Ганна Соўць, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай у бяспецы. Не забывайце, што з панядзелка па чацвярга кожны вечар на нашым канале выпуск навінаў, толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары.